Каталіцкі касцёл надзвычай багаты рознымі традыцыямі і людзьмі. Да найвялікшага багацця касцёла, напэўна, можна аднесці манаскія супольнасці. Яны бываюць як жаночыя, так і мужчынскія. Сёння ў перадачы мы пазнаёмім гледачоў з братамі-капуцынамі. Каб больш даведацца пра жыццё манахаў, здымачная група вытокаў накіравалася ў Докшыцы. Менавіта там знаходзіцца іх кляштар. У Беларусі браты-капуцыны прысутнічаюць ужо ад 1938 года. У такой вёсачцы браты туды прыйшлі летам і заснавалі там кляштар. На сённяшні дзень я думаю, што ёсць розныя вельмі накірункі, но у першую чаргу нашы браты таксама харызматам такім нашым з'яўляецца, каб спавядаць людзей, праводзіць рэкалекцыі, прапаведваць Божае Слова, навучаць. І проста быць з людзьмі тымі простымі, звычайнымі, ісці да іх, размаўляць з імі. Гэтая супольнасць паўстала ў 1528 годзе, калі папа Клімент VII спецыяльным дакументам зацвердзіў як самастойны ордэн братоў меншых капуцынаў. Ордо фратрум мінорум капуцинорум. Менавіта так гучыць поўная назва ордэна. Айцец Андрэй Жылевіч расказаў пра сучаснае становішча супольнасці ў Беларусі. Асноўнай харызмай таксама нашага жыцця з'яўляецца жыццё ў супольнасці. Таму што браты, жывучы разам, могуць таксама разам працаваць, могуць разам маліцца, могуць разам таксама фармавацца адносна жыцця духоўнага і так далей. Само слова капуцыны многім з нас нагадвае маляўнічую Італію. Але кава капучына тут ні пры чым. Назва ордэна паходзіць ад слова капучыо, што па-італьянску значыць капюшон. Отец Томаш ласкава пагадзіўся расказаць нам больш пра адзенне капуцынаў. To znешняя вопратка, знешні знак кожнага монаха. Так як знешнім знакам, допустим, у шлюбе людей есть там перстёнок, допустим, так тут есть ten знешні знак, habit, які так само jest takim świadczeniem, что człowiek принадлежить даному ордену. А то jakby odróżniaje усіх францішканów, choć jest różne jakby takie haliny tych franciszkańców, to усі вони якби мають такий агульний якби такий ten знешні знак. Ось ця біла така віровка. На їй 3 вузелки, які так само символічні, вони символізують 3 шлюби, які кожен монах складає: шлюб бідності, послухмяності, чистоти. Як выглядае звычайны дзень каталіцкага манаха? Несумненна, ў ім ёсць месца для малітвы. Што вельмі важна, гэтая малітва амаль заўсёды супольная. На яе браты збіраюцца разам у капліцы, каб прасіць Божага благаслаўлення і заступніцтва святых апекуноў, святого Францішка і святой Клары. Выявы гэтых святых можна лёгка заўважыць у алтары манаскай капліцы. Swego nie dzierżysz nosy świata, zdobisz poranek blaskiem słońca. Пасля малітваў браты разыходзяцца па сваіх абавязках. Хтосьці працуе па гаспадарцы, нехта рыхтуецца да сустрэчы з моладдзю, а брат Войтек завіхаецца на кухні. Ён мясцовы кухар, і ад яго майстэрства залежыць, ці не будуць галодныя сёння браты па кляштару. Я просто уже готовлю почти 8 лет, и какой-то маленький опыт есть. И дякуючи этому, думаю, что справляюсь. Среда есть постным днем в нашем ордене, и тому сегодня готовим рыбу, а на суп капустник будет. На кухні брату Войтеку памагаюць маладыя хлопцы. Гэта кандыдаты да манаскага жыцця. Кожны з іх адчуў Божы голас і вырашыў прысвяціць сябе Богу і людзям у ордэне братоў меншых капуцынаў. У Докшыцах адбываецца першая ступень падрыхтоўкі да манаскага жыцця. Як бачым, фармаванне будучых манахаў
паспяхова адбываецца не толькі ў капліцы, але і на кухні. Бульбу почистить это не, ну, самое простое и далеко не все. Так само оказывается, что не только соли надо в супе, надо всягом надо, а прежде всего надо очень много любови. Я считаю, что не можно готовить без любови другому человеку. Брат Войтек спецыяльна для перадачы вытокі падзяліўся сваім любімым рэцэптам. Я сам долго мечтал научиться делать хлеб, и нашел рецепт очень простый. Берем полкилограмма хлопьев овсяных, 1 килограмм пшеничной муки, около литра теплой воды, 100 грамм дрожжей, ложку соли и ложку перца. Свежесть 2-3 дня спокойно тримает. Ну, тут без консервантов. Тут ничего, самое здоровое. Асноўны клопат братоў капуцынаў – гэта, канешне, людзі з парафіі Святой Тройцы. Браты, якія прынялі сакрамент святарства, адпраўляюць святую імшу для вернікаў, спавядаюць іх, абвяшчаюць Евангелие. Ojcy kapucyny w parafii pracują tak jak każdy świętar. Znaczy odprawiają świętą Eucharystię, propowiadają Boże Słowo, spowiadają ludzi i tak samo zajmują się balnymi, zajmują się starszymi ludźmi, pomagają materialnie tak samo tym, jakie potrzebują do tej pomocy. Ale i tak samo różne osoby nasze kapucyńskie pracują, każdy ma swoją profesję. Акрамя докшыцы, браты капуцыны запрасілі нас наведаць вёску Бярозаўку. Яе жыхары таксама знаходзяцца пад пастырскай апекай манахаў. У Бярозаўцы ёсць касцёл Маці Божай Вастрабрамскай. Гэты касцёл спрыяе яднанню. Лёгка заўважыць, што ў рэлігійнай сімволіцы паказана патрэба аб'яднання хрысціянаў. Каталіцкі і праваслаўны крыж вырастаюць з аднаго кораня і яднаюцца. У алтары змешчаны выява святого Францішка з Асізі і святого Серафіма Сароўскага, вялікіх святых дзвюх хрысціянскіх канфесій. Kościół on z początku był dumany jak chram, w którym będziemy objedniać się no nie na malitwie prosto, przed jednym Bogiem. A вот, żeby to działać dobra, serdeczna, tak szczera, w głównym altarze u nas Maciej Boża Ostrobramska, jaka objednia tak samo i prawosławnych katolików. У Беларусі браты капуцыны гістарычна вельмі маладыя. Аднак іх адданасць пакліканню і любоў да чалавека прыносяць у ордэн Божае благаслаўленне. Сёння гэта адна з найбольш дынамічна развівальных манаскіх супольнасцяў у нашай краіне. Пажадаем жа ім радасці ад рэалізацыі свайго паклікання і спаўнення ўсіх надзей і планаў. Няхай ім плённа працуюцца не толькі ў гарачай Італіі, але і ў марознай Беларусі. Ніякі холад не страшны, калі сэрца палае любоўю да Бога і чалавека.